25 год еўразійскай інтэграцыі ад ідэі да рэалізацыі. 94 год. Прэзідэнт Казахстана Нурсултан Назарбаеў падчас выступлення ў МДУ выказаў ідэю стварыць эканамічны саюз дзяржаў, які насамрэч працуе. 95. Казахстан, Беларусь і Расія падпісалі пагадненне аб мытным саюзе, якое стала першым крокам на шляху да інтэграцыі. 2000. Падпісаны дагавор аб заснаванні еўразійскай эканамічнай суполкі, які дазволіў сфармуляваць галоўныя прынцыпы развіцця еўразійскай інтэграцыі і стаў новым крокам да яе паглыблення. Да 2007 года ў рамках Еўразэс сфарміраваўся мытны саюз Беларусі, Казахстана і Расіі, а ўжо з 2 лютага 2012 года пастаянна дзеючым наднацыянальным рэгулюючым органам мытнага саюза і адзінай эканамічнай прасторы становіцца Еўразійская эканамічная камісія. У 2014 годзе падпісаны дагавор аб Еўразійскім эканамічным саюзе, галоўнай мэтай якога з'яўляецца забеспячэнне чатырох свабод: рух тавару, рух паслуг, капітала і працоўнай сілы. А з 2015 года Арменія і Кыргызстан сталі паўнавартаснымі членамі саюза. У аснове функцыянавання ЕС прынцып павагі да суверэннай роўнасці краін-удзельніц, прынцып раўнапраўнасці незалежна ад памераў краін і іх эканомік, прынцып раўнапрадстаўленасці і прыняцця рашэнняў на аснове кансэнсусу, забеспячэнне ўзаемавыгаднага супрацоўніцтва з улікам нацыянальных зацікаўленасцей, выкананне прынцыпаў рыначнай эканомікі і добрасумленнай канкурэнцыі. У 2015 годзе пачалі дзейнічаць адзіныя рынкі паслуг і працы. У 2017 агульныя рынкі лекавых сродкаў і медыцынскіх вырабаў. У 2019 годзе дасягнуты дамоўленасці па пенсіённым забеспячэнні працоўных у ЕС. У кастрычніку 2017 года зацверджаны асноўныя напрамкі рэалізацыі лічбавага парадку да 2025 года. Паводле ацэнкі Сусветнага банка, узровень эканоміі за кошт ліквідацыі прававых бар'ераў пры рэалізацыі лічбавага парадку ЕС можа дасягнуць 2,6% УВП, а ў галіне занятасці магчыма стварэнне 2-4 мільёнаў новых працоўных месцаў, 1 мільён з якіх можа быць створаны ў галіне інфармацыйна-камунікацыйных тэхналогій. У 2018 годзе набыў сілу мытны кодэкс Еўразійскага эканамічнага саюза. У перыяд з 14 па 19 гады ЕС актыўна пашырае геаграфію супрацоўніцтва. За 5 год заключаны мемарандумы большым з 15 краінамі. У 16 годзе набыло сілу пагадненне аб стварэнні зоны свабоднага гандлю паміж Саюзам і В'етнамам. У маі 2018 падпісана часовае пагадненне, якое вядзе да ўтварэння зоны свабоднага гандлю з Іранам, і пагадненне аб гандлёва-эканамічным супрацоўніцтве паміж ЕС і Кітаем. На чарзе Сербія, Сінгапур, Егіпет, Індія і Ізраіль. У тым жа годзе першай дзяржавай-назіральнікам пры ЕС стала Малдова. Падпісана пагадненне аб гандлёва эканамічным супрацоўніцтве з АСЕАН, а з Меркасур і Анскай суполкай мемарандум аб взаеморазуменні. На сёння ЕС ўжо сфарміраваўся як інтэграцыйнае аб'яднанне. Але наперадзе яшчэ многа работы па паглыбленні інтэграцыі і рэалізацыі галоўных мэт, пастаўленых кіраўнікамі краін Саюза. 6 снежня 2018 года кіраўнікі дзяржаў Саюза падпісалі дэкларацыю аб далейшым паглыбленні інтэграцыйных працэсаў ЕС. Працэс інтэграцыі будзе весціся ў чатырох ключавых напрамках: забеспячэнне максімальнай эфектыўнасці адзінага рынка Саюза, фарміраванне тэрыторый інновацій і стымуляванне навукова-тэхнічных прарываў, раскрыццё патэнцыялу ЕС для грамадзян і павышэнне дабрабыту і якасці жыцця, фарміраванне Саюза як аднаго з найбольш значных цэнтраў развіцця сучаснага свету. ЕС. Усё толькі пачынаецца.